2014 год. Майдан. Революция годности. Украинский народ, отстаивая свое право на демократию, свободу, европейский выбор для себе и своих детей. Ужо тады белорусы стали бок о бок с украинцами, змагаліся супраць дыктатуры Януковича и навіслай пагрозы паглынання Украины крыважэрным усходнім суседам. Ужо тады загінуў першы беларус Михась Жизнеўскі, які назаўжды застаўся ў шэрагах герояў Нябеснай сотні. 2015 год. Вераломная аннексія России полуострова Крым и пачатак боевых дзеянняў на ўсходзе Украины. Беларусы ствараюць тактычную групу «Беларусь» и гераічна удзельнічаюць у баях супраць сепаратыстаў, так званых ДНР и ЛНР за Аўдзеўку, Пяскі, Волноваху, Мар'інку. Беларусы уже тады разумеюць, што без свабоднай і незалежнай Украины не будзе і незалежнай Беларусі. 24 лютага пачаўся паўнамаштабны напад Расіі на Украіну. Напад варварскі і жорстокі. Напад, маштабаў якога не ведала Еўропа з часоў Другой сусветнай вайны. Беларусы, касцяком якіх сталі хлопцы ваюючыя яшчэ з 14 года, не разважаючы, не азіраючыся на палітычныя погляды, аб'ядналіся і сталі на абарону Кіева, Бучы і Ірпеня. А ўжо 9 сакавіка аб'явілі аб стварэнні батальёна імя Кастуся Каліноўскага, які ў хуткім часе перарос у полк і вёў баі ў Лісічанску, Северадонецку і на Херсоншчыне. Полк Кастуся Каліноўскага проста ў гэты момант выконвае баявыя задачы на ўсходзе і поўдні ўкраіны. Беларусы плячом да плеча з украінцамі змагаюцца за вызваленне ўкраіны ад расійскіх акупантаў. Беларусы змагаюцца за аднаўленне свабоды і мірнага жыцця ва ўкраіне. Пацверджаннем гэтага з'яўляецца ўзнагарода ад вышэйшага кіраўніцтва ўкраіны і на вялікі жаль загінуўшыя ў баях нашай эры. Полк будзе ваяваць, пакуль кожнае село не вернецца жоўта-блакітны сцяг Украіны. Пакуль гэты сцяг не вернецца ў акупаванай Луганск, Донецк, Марыуполь, Херсон і Крым. Беларусы змагаюцца і будуць змагацца да самай перамогі, бо мы бачым вызваленне Беларусі толькі праз вызваленне Украіны і поўнага разгрому крывавай імперыі, якая злучыла ў сябе рысы фашысцкага рэжыму Гітлера і лютых савецкіх чэкістаў. Мы віншуем усіх абаронцаў Украіны і усіх нашых пабратымаў з нашым агульным святам. За намі больш чым паўгода паўнамаштабнай вайны. Наперадзе перамога. Жыве Беларусь! Слава Украіне!